Беларусь мусіць стаць часткай еўразвязу. Пра гэта заявіў Владзімир Зеленскі на прэс-канферэнцыі з прэзідэнткай Еўрапарламенту Робертай Мецалей у Кіеве на Дзень Еўропы. Гэта аб'ектыў, з вамі Юлія Лабанова. Вітаю і сёння ў нашым выданні. Лукашенко ўзяў удзел у парадзе на Краснай плошчы ў Маскве. Як сёння падаюць перамогу ў другой сусветнай. Яны выкарыстоўваюць тыя ж самыя савецкія ідэалагемы і будуць далей выкарыстоўваць. Той жа палёт Васілеўскай гэта чысты косплей савецкіх касмічных праграмаў. Засыпалі асфальтам яміны лужыны. Як дарожныя службы выканалі загад Лукашэнкі адрамантаваць дарогі да 9 траўня. Дарожнікі і ўвогуле усе службы, яны рэагуюць у асноўным, калі там зверху паступае нейкі загад. У Беларусі зноў прывезлі дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыяў Украіны. Лукашенко, знаходзячыся на вяршыні сістэмы аддачы распараджэнняў па дадзеным пытанні не толькі ў Беларусі, але і ў рамках саюзнай дзяржавы, асабіста кантралюе ўвесь працэс незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей у Беларусь. Дзень, які меўся б быць сімвалам міру і смутку, становіцца інструментам дэманстрацыі сілы. А з высокіх трыбунаў Масквы і Менску гучыць ваяўнічая рыторыка і нават ядравы шантаж. Ветэранаў усё менш, як і менш сведкаў другой усесветнай, якія прашуча сказалі ніколі зноў. Чаму ж культ сілы і вайны перамагае над здаровым розумам? Адказаў шукаў Алесь Яшченко. Георгіўскія стужкі, партрэты Сталіна, сцягі з сярпом і молатам, расійскія трыкалоры і праваслаўныя крыжы. 9 траўня такая стракатая палітра на вуліцах беларускіх гарадоў. Фото і відэа пра расійскіх акцыяў «Несмяротны полк» публікуе амбасада Расіі ў Беларусі. Яна ж гэтыя акцыі і арганізоўвае. Пры гэтым пішуць, што ў берасцейскім шэсце ўдзельнічалі госці з акупаванай Запарожскай вобласці. Гэта сапраўды падобнае на нейкі такі рэлігійны культ. Гэта карнавальныя шэсці, калі людзі апранаюць на сябе вайсковую форму, што больш за ўсё меня здзівіла, гэта калі дзяцей апранаюць у вайсковую форму. А гэта Дзяржынск, на шэсце з партрэтамі, якое таксама паводле антуражу нагадвае несмяротны полк, вывелі школьнікаў. Для Беларусі гэта не дзень перамогі, а гэта дзень смутку і прымірэння, як ва ўсёй Еўропе. Пра гэта ж у сваім звароце да беларусаў казала Святлана Ціханаўская. Гэты дзень нагадвае нам і пра тое, да чаго вядзе беспакаранасць і неабмежаванасць улады. Калі тыраны ў імя ідэалогіі і ўласных амбіцыяў гатовы прыносіць у ахвяру жыцці людзей. Вайна, якую развязала Расія супраць Украіны, паказвае, што не ўсе вынеслі ўрок з падзеяў 80-гадовай даўніны. Ад 2,5 да 3,5 мільёнаў чалавек. Столькі жыхароў, паводле гісторыкаў, страціла Беларусь падчас другой сусветнай вайны. Паводле ж работніка генпракуратуры Ігора Мароза, калі б не вайна, у Беларусі цяпер было б 17 мільёнаў жыхароў. Пры гэтым пракуратура, якая вядзе справу аб генацыдзе беларускага народа ў гады вайны, забываецца пра беларусаў, якіх знішчыў іншы рэжым – савецкі. І я, як чалавек, які запісваў вельмі шмат успамінаў былых вязняў гулагу, я кожны раз задавала пытанне людзям, якія прайшлі савецкія лагеры, ці можаце вы параўнаць два рэжымы? І большасць з гэтых людзей казалі так, гэта два аднолькавых таталітарных антычалавечых рэжыма. Што ж да перамогі 45-га, яе актыўна выкарыстоўвалі савецкія ідэолагі. Тое самае працягваюць рабіць Лукашенка і Пуцін. Яны выкарыстоўваюць тыя ж самыя савецкія ідэалагемы і будуць далей выкарыстоўваць. Той жа палёт Васілеўскай гэта чысты косплей савецкіх касмічных праграмаў. Толькі тое, што як яны спрабуюць выкарыстоўваць савецкія наратывы, атрымліваюць у іх вельмі
кепска. Мы не хочам вайны, але з усіх бакоў ворагі нам пагражаюць і хочуць нас захапіць. Гэткая мантра Лукашэнкі гадамі перацякае з выступлення ў выступлення, з нарады ў нараду. Нас очень хотят втянуть в войну. Мы не хотим войны. Гэты наратыў дае яму таго, чаго ў яго на самой справе няма. Яго няма легітымнасці. Яго не выбралі. Але вайна, вайсковая пагроза, ну калі ўзнікае гэтая пагроза, патрэбны хто? Патрэбны правадыр, патрэбны вайсковы кіраўнік. Таму ён гэта ўсё і выкарыстоўвае. Па меры ж набліжэння да 79-й гадавіны перамогі Лукашенко вярнуўся да сваёй ядравай рыторыкі, анансаваўшы вучэнні з Расіяй. Вядома, выключна ў абаронных мэтах. Мы никогда так не подходили близко к порогу ядерной войны. Алесь Яшченко, Белсат. Мы в ней не победим. На 9 траўня Лукашенко другі год запар у Маскве. Сёлетні парад на Краснай плошчы быў яшчэ больш сціплы, як летась. Затое неспадзяванку зрабіла надвор'е. Упершыню за апошнія некалькі гадоў у расійскай сталіцы ў гэты дзень лёг снег. Тэму працягне Ірына Юр'ева. Не по-травеньску холодное надворье и минимум вайсковой техники. На параде перамоги в Москве сёлета, як и летась, з танкаў браў удзел толькі Т-34 часоў другой усесветной войны. На Красной площади парадные расчеты механизированной колонны. До того ж на Красную площу выкатили каля 6 десяткаў адзінак броняванай техники, а ў небе проляцелі 15 боевых самолетов. Агулам гэта антырэкорд у сучаснай гісторыі России. А вось урачыстая рыторыка Пуціна амаль не змянілася. Акрамя традыцыйных згадак пра перамогу ў гэтак званай вялікай айчыннай вайне, ён казаў пра вайну ва Ўкраіне і супрацьстаянне з непрыязным Захадам. Россия будет делать все, чтобы не допустить глобального столкновения. Но в то же время никому не позволим угрожать нам. Не абышлося і без тэмы ядравай зброі. Пра супольныя вучэнні згадалі і Путін, і Лукашенко. Первый этап мы провели, можно сказать, порознь, но нам было принято вчера решение, чтобы мы синхронизировались и проводили второй и третий этап вместе. Это натуральные поводины для людей, якія, по-перше, ужо у крыві не тое, што па калена, па шыю, а по-другое, відавочна, што не збіраюцца ісці на нейкія саступкі, а будуць працягваць праводзіць агрэсіўную палітыку. Лукашенко на сёлетнім парадзе перамогі ў Маскве быў не адзіным замежным госцем. Кампанію Пуціну ў гэты дзень склалі лідары іншых постсавецкіх краінаў – Казахстану, Кыргызстану, Таджикистану, Туркменістану і Узбекістану. З дальняга замежжа ў Маскву прыехалі толькі трое – прэзідэнты Кубы, Лаосу і Гвінеі-Бісау. Приветствуем в России, в Москве наших надежных партнеров и друзей. На трыбунах на Краснай плошчы падчас параду заўважылі і яшчэ аднаго замежнага госця – гадаванца Лукашэнкі Шпіца Умку. А вось прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашыньян сёлета святкаванне 9 траўня ў Маскве прапусціў. Пасля саміту ЕАЭС, які напярэдадні прайшоў у расійскай сталіцы і сустрэчы з Пуціным, палітык вярнуўся ў Ерэван. Маўляў, ён не думае, што мусіць браць удзел у святкаваннях штогод. У адрозненне ад Пашыньяна Лукашенко ўжо другі год запар на 9 траўня ў Маскве. Прычым летась ён застаўся на парад, нягледзячы на яўныя праблемы са здароўем. Журналісты тады звярнулі ўвагу на забінтаваную руку узурпатара. Да таго ж Лукашенко не здолеў прайсці 300 метраў. На цырымонію складання кветак і вянкоў яго везлі электрамабілем. Імаверна, сёлета сітуацыя паўтарылася. У Менску парад на 9 траўня апошні раз Лукашенко ладзіў у 2020 годзе. Паступова вось гэтая парада победа бесія, як гэта у сённяшняй мове шырока ўжываецца, яно стала асноўным элементам прапаганды ідэалогіі Расійскай Федэрацыі, і Расія вярнула сваю манаполію, не дазваляючы нікому больш з гэтага карыстацца, перш за ўсё для Лукашенка. Хоць і без Лукашэнкі, але ў Менску пачалі святкаваць 9 траўня яшчэ з раніцы. Традыцыйна з ускладаннем кветак, канцэртамі, народнымі гуляннямі. І ўсё гэта пад наглядам сілавікоў. Лукашенка да святкаванняў у Менску далучыўся толькі ўвечары. Разам з паплечнікамі ён усклаў вянкі да манументу перамогі. Ірына Юр'ева, Белсат.
приходить к памятникам. У Беларусі, як і на астатняй постсавецкай прасторы, капітуляцыя нацысцкай Нямецчыны адзначаецца 9 траўня і завецца днём перамогі. ЗША і еўрапейскія краіны адзначаюць гэтую падзею 8 траўня і завуць яе днём памяці і прымірэння. Фармальна капітуляцыя была падпісаная двойчы, але па факце гэтыя даты маюць два абсалютна розныя сэнсы. Вядомыя гісторыкі, чальцы Беларускага інстытуту публічнай гісторыі выказаліся на тэму, які выбар лепей зрабіць беларусам. Калі мы говорим про святкаванне Дня перамогі менавіта над нацысцкай Германіяй, менавіта ў Еўропе, а не про дату заканчэння Другой сусветнай вайны, то, безумоўна, трэба святкаваць дату 8 траўня 1945 года. Это дзень, калі быў падпісаная капітуляцыя. Як спрымаюць звычайныя грамадзяне? Для іх стан вайны скончыўся тады, калі скончыліся баявыя дзеянні на іх зямлі. Мовна кажучы, для тых, хто жыў у Менску, там 3 ліпеня 44 года, для тых, хто жыў у Брэсце 28 ліпеня 1944 года. І, в прынцыпе, кожны грамадзянін Беларусі, якому дорага памяць пра сваіх дзядоў, прадзедаў, павінен ведаць усе даты. Якім чынам не трэба забараняць людзям святкаваць Дзень перамогі 9 мая, але таксама хочацца, каб пашыралася святкаванне па значэнні, ну, нават не святкаванне, тому што у еўрапейскай традыцыі это больш такі дзень памяці і смутку. Вось, і мне падаецца, што гэтыя дзве розныя версіі, яны могуць існаваць. Год якасці крочыць па Беларусі. Чыноўнікі кінуліся выконваць загад Лукашэнкі – рамантаваць дарогі да 9 траўня. Чаму беларускія дарогі з колішняга сімвалу якасці ператварыліся ў галаўны боль кіроўцаў, падрабязней Александр Дзегцяроў. Ремонтируйте дороги, ремонтируйте дворы, но у вас март, апрель и к 9 мая все дороги должны быть восстановлены. Такі загад 11 сакавіка Лукашенко даў асабіста прэм'ер-міністру. Чыноўнікі кінуліся выконваць. Міністэрства ўнутраных справаў зрабіла чат-бот наконт праблемных дарог. Праўладныя медыа кінуліся справаздачыцца пра іх рамонт. Сегодня производим ямочный ремонт на улице Ровчакова, горячим асфальтобетонным. Ежедневный объем работ – это минимум 50 квадратных метров делает одна установка «Тайфун». Яшчэ нядаўна якасць дарог лічылася ці не нацыянальным дасягненнем. Але чаму дайшло да таго, што Лукашенко асабіста займаецца гэтым пытаннем? Адна з імаверных прычынаў – сама сістэма. Гэтыя дарожныя службы і ўвогуле все службы, яны павінны рэагаваць на запыт знізу. У нас атрымліваецца, што выбудавана вось гэтая вертыкаль улады і толькі вось гэтыя дарожнікі і ўвогуле все службы, яны рэагуюць у асноўным, калі там зверху паступае нейкі загад. Даецца ўзнак і нястача грошай. Большое количество денег выделялось как раз-таки именно Евросоюзом, Западом и другими странами на строительство дорог. Теперь этого не происходит, и нужно делать это за свой счет. А денег на это нет. Чиновники все разворовывают, и на качество им плевать. Яскравы прыклад – тэлефонная размова, запіс якой мы атрымалі ад кіберпартызанаў. Менскія чыноўнікі падганяюць дарожнікаў, і тыя вымушаныя парушаць тэхналогію. Сказал, в четверг работы принимает. Кто? Кто? Председатель. Так было с 28-е, а не до самого. Ну, было, да, было. Подошеф, там бетон, мы и так, вот, честно говоря, на второй бетон асфальт укладываем. Да. Надо решать быстро твердеющим бетоном надо решать тогда. А это проблема твердеющий бетон? Шеф, ну это кротовский бетон. Да. Ну, или марку увеличивать бетона надо тогда. Надо тогда, ну, с белтурней решать вопрос. Потому что, ну, честно, это между нами, так честно говоря, потому что, ну, то, что мы сейчас делаем, это не факт, что он не потечет, это что опять. І гэта не адзіны прыклад. Магілёў, вуліца Сіманова. Дарожнікі засыпаюць асфальтам не толькі яміны, але і лужыны. А гэтак выглядае пасля рамонту іншая вуліца абласнога цэнтру. Вот так на Калиновского 46 сделали дорогу для инвалидов, для детей, дворовую. На нядбайнасць дарожнікаў наракаюць у розных рэгіёнах. Вот, положили, сфотографировали, читались, а дальше там полная... Александр Григорьевич, вот, вы сказали дороги за 2 месяца починить, а их здесь не делают. Они заливают эти дырки.
Но это ж беда конкретно. Тут дорогу надо менять. А ну во, все, посмотрите. А как у вас ложат асфальт? Поливает, а это с мусорки посыпает. Вот вам и год качества. Человек едет по дороге, он видит, дорога яма на яме, и не на что посмотреть. Год качества. Чаму рамонтнікі дазваляюць сабе такое нядбайства? Бо адказнасці за якасць яны не нясуць, кажа Александр Соколов. Рабочий рух не раз штудировал, так сказать, различную документацию, и в нормативных актах мы не нашли никаких гарантийных сроков. И, соответственно, очень удобно, когда нет на производимый продукт гарантии, очень удобно работать. То есть неважно, когда он развалится, можно постоянно продолжать пилить денежки. Чыноўнікі на чале з Лукашенком, аднак працягваюць ківаць на надвор'е. Погода у нас такая. Сегодня подморозило ночью, днем растаяло. Падобныя заявы крытыкі не вытрымліваюць, зазначаюць у рабочым руху, бо ў свеце ёсць краіны з яшчэ горшым надвор'ем, але з добрымі дарогамі. Александр Дегтяров, Белсат. Чарговую групу дзяцей з акупаваных Расіяй тэрыторыю Украіны прывезлі ў Беларусь. З пачатку поўнамаштабнай вайны ў нашу краіну трапілі больш за 2000 юных украінцаў. Частка з іх вярнулася дадому, частка была прымусова усыноўленая беларускімі і расійскімі сем'ямі. Што чакае дзяцей у Беларусі? Кацярына Гардзеева. Можете рассказать или сам расскажете? Он не хочет об этом разговаривать. Святаслаў трапіў у Гомель у складзе чарговай групы дзяцей, прывезеных з Донбасу. Дзяцей скіравалі ў санаторый Магілёўскай вобласці. Там іх чакае рэабілітацыя і палітычнае перавыхаванне. Ад фонду Алексея Талая. Ім робяцца дэманстрацыі зброі, урокі страляніны і канцэрты кшталту сестер Груздзевых з заклікам «Няхай здохне Байден, няхай здохне Зеленскі». З гэтага мы бачым, што насамрэч мэтай не з'яўляецца адвабіць іх ад ваеннай тэматыкі. Вывозіць украінскіх дзяцей у Беларусь сталі з пачаткам паўнамаштабнай вайны. Найчасцей з акупаваных украінскіх гарадоў вывозяць дзяцей векам ад 6 до 17 гадоў. Шмат хто адносіцца да ўразлівых групаў. Сіроты, інваліды, дзеці з малазабяспечаных сем'яў. Дадзеныя дзяцей-сірот, як і іх саміх, лягчэй схаваць. Варта адзначыць, што частка сірот, якія вывозяцца ў Беларусь, нарадзіліся ўжо пасля страты афіцыйным Кіевам кантролю над акупаванымі тэрыторыямі ўкраіны. Такія дзеці, тым не менш, з'яўляюцца грамадзянамі ўкраіны. З лютага 2022 года ў Беларусь незаконна вывезлі больш за 2000 малых украінцаў. На тэрыторыі нашай краіны іх размяшчаюць у санаторыях і летніках. Очень много детей приезжает к нам с Донбасса. И через неделю, находясь у нас, когда у них спрашиваешь, вы о чем мечтаете? Мы мечтаем о том, чтобы на нас, на родине, была тишина. Мы хотим, как маленькие дети, засыпать и просыпаться не под бомбежками. У хуткім часе для дзяцей, вывезеных з акупаваных тэрыторыяў, зробяць асобны цэнтр. Паводле Талая ён размесціцца ў былой сядзібе вялікіх князяў Раманавых у Старабарысаве. Гістарычны будынак на баланс фонду перадаў ананімны ахвяроўца. Мы ведаем, што фонд Талая атрымлівае грошы з бюджэту саюзнай дзяржавы, а таксама мы ведаем, што ёсць і прыватныя спонсары, у прыватнасці расійскі бізнесовец, які і перадаў яму тую сядзібу. Каманда Паўла Латушкі намагаецца прыцягнуць да адказнасці дзеячаў рэжыму, якія бяруць удзел у вывазе ўкраінскіх дзяцей. Адпаведныя дакументы ўжо скіраваныя ў Гаагскі суд. У міжнародным крымінальным судзе ў Газе вядзецца папярэдняе расследаванне. Як толькі будуць устаноўленыя недастаючыя факты, то неадкладна рушаць крымінальна-працэсуальныя дзеянні з боку офіса прокурора Міжнароднага крымінальнага суду. На жаль, больш дэталей мы не можам раскрыць.
Дэпартаваных дзяцей сустракалі і прадстаўнікі Чырвонага крыжа Беларусі. Летась пасля паездкі кіраўніка структуры Дзмітрая Шаўцова ў Луганск і Донецк з Z-шаўронамі на рукаве беларускую арганізацыю выключылі з міжнароднай федэрацыі. Сёння Шаўцоў пад асабістымі санкцыямі Еўразвязу. Супольна з Талаем яго прызналі датычным да гвалтоўнага вывазу малых украінцаў да іхняму наступнаму усунаўленню расейскімі і беларускімі сем'ямі. Кацярына Гардзеева, Белсат. Паводле інфармацыі байполу, спецслужбы рыхтуюць мігрантаў да чарговага прарыву беларуска-польскай мяжы. Маўляў, сілавікі звозяць мігрантаў на заставу ў польскім кірунку, але пасля апублічвання гэткіх планаў могуць перакінуць іх на літоўскі кірунак. Дзеля прарыву, паведамляе байпол, плануецца сабраць каля 700 мігрантаў. Разам з імі мяжу з еўразвязам могуць паспрабаваць прайсці і супрацоўнікі КДБ. Падрабязней кіраўнік байполу Александр Азараў. Яны забіраюць мігрантаў у Менску на мікрааўтобусах, звычайна на такіх грамадзянскіх, не на міліцэйскіх, і ўначы прывозяць іх да мяжы і перадаюць пагранічнікам. А пагранічнікі у сваю чаргу дзеляць іх на групы 25-30 чалавек, сарціруюць там жанчын, сем'і там асобна і хаваюць іх у розных месцах пры мяжы для таго, каб зрабіць такі буйны, можна так сказаць, буйную правакацыю на мяжы з Польшай. Сярод гэтых мігрантаў могуць быць яшчэ, як мы ведаем, агенты ФСБ Расіі. Яны заўсёды так робяць, адпраўляюць у групы мігрантаў, унідраюць сваю агентуру, якая потым з мігрантамі трапляе ў еўразвяз. На траціну болей мэтавікоў плануе набраць падчас сёлетняй уступнай кампаніі галоўны дастаўца айчынных праграмістаў – Беларускі дзяржаўны універсітэт інфарматыкі і радыёэлектронікі. Адмыслоўцаў у IT-сферы замовілі сабе прадпрыемствы, звязаныя з вайсковай прамысловасцю, а таксама з сілавымі структурамі. Сёлета Бадуір прапануе 62 месцы для мэтавікоў, 14 з іх зарэзервавала кампанія «Інтэграл», што распрацоўвае і вырабляе кампаненты для вайсковай тэхнікі, а яшчэ некалькі месцаў маюць 558 авіяцыйны рамонтны завод і прадпрыемства аптычнай электроннай прамысловасці «Пелінг». Усе гэтыя заводы пад міжнароднымі санкцыямі. Акрамя вайсковай прамысловасці, у айцішнікаў з універсітэту інфарматыкі і радыёэлектронікі зацікаўлены сілавікі. 7 чалавек замовіў сабе КДБ і 9 МУЗ. Іншыя мэтавыя месцы дасталіся мытні, белчыгунцы, камунарцы ды іншым дзяржаўным прадпрыемствам. У Ерэване шматтысячны мітынг ля будынка ўрада Арменіі. Пратэстоўцы патрабуюць адстаўкі кабінета прэм'ер-міністра Пашыньяна, а яго самога аддаць пад суд. Падстава – дэлімітацыя і дэмаркацыя мяжы з Азербайджанам. Нікола Пашыньяна абвінавачваюць у істотных і непатрэбных тэрытарыяльных саступках Азербайджану. Цяперашнюю хвалю незадаволенасці ўзначаліла армянская царква. Іншыя падзеі ў свеце ў нашым аглядзе замежжа. На польска-беларускай мяжы могуць з'явіцца абарончыя ўмацаванні, бункеры, равы і акопы. Пра гэта паведаміў міністр абароны Польшчы. Напраўляем плот на мяжы польска-беларускай, узмацняем яго. Ёсць вайсковая групоўка, якая стала перабывае ў Падляшшы, Люблінскім ваяводстве, Мазавецкім, Вармінска-Мазурскім. Ёсць прысутнасць войска. Выдаткі на гэта самыя вялікія сёлета. Міністр дадаў, што распрацаваны план аховы мяжы прадугледжвае ў тым ліку прысутнасць на польска-беларускім памежжы войскаў саюзнікаў з НАТО. У Варшаве затрымалі жанчыну, якая ў канцы красавіка збіла беларуску, палічыўшы нашу суайчынніцу украінкаю. Нападніцы выставілі абвінавачанні ў абразе асобы і парушэнні цялеснай недатыкальнасці паводле нацыянальнай прыналежнасці з хуліганскіх меркаванняў. Ёй пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі. Прадстаўнікі АБСЕ не будуць назіраць за прэзідэнцкімі выбарамі ў Літве, што адбудуцца 12 траўня. Літва не хоча, каб за выбарчым працэсам сачылі прадстаўнікі Расіі і Беларусі. У АБСЕ кажуць, што патрабаванні Літвы парушаюць абавязанні сябраў арганізацыі. Как вообще эта организация существует, имея в составе таких членов, как Беларусь и Россия? Как вообще наглость иметь, проситься следить тут за выборами в демократическую страну Евросоюза и НАТО, как там у классика,
Это какой-то позор, что до сих пор в этой организации вообще существуют эти страны. Тым часам на канале «Беларусь-1» выйшлі інтэрв'ю з двума літоўскімі палітыкамі. Адзін з іх кандыдат на прэзідэнта Літвы Гідэмінас Яглінскас. Паводле палітыка прапагандысты Лукашэнкі падманулі яго, назваўшыся журналістамі расійскага апазіцыйнага выдання «Медуза». Другі патэнцыйны кандыдат на прэзідэнцтва, які не набраў неабходнай для вылучэння колькасці подпісаў, Арунас Рымкус. Рэакцыі з яго боку пакуль не было. Прэзідэнт США Джо Байден павёў, што адбудзецца ў выпадку вайсковай аперацыі Ізраілю ў Рафаху. Я ясна даў зразумець, што калі яны ўвойдуць у Рафах, я не буду пастаўляць зброю, якая раней выкарыстоўвалася для аперацый у Рафахе і іншых гарадах. Гэтае папярэджанне не датычыць, аднак, боепрыпасаў для сістэмаў паветранай абароны, удакладніў амерыканскі прэзідэнт. У сваю чаргу Ізраіль заклікае насельніцтва шэрагу раёнаў Рафаху да эвакуацыі. Пераход праз прылеглы да гораду аднайменны КПП быў для палестынскіх уцекачоў адзіным спосабам трапіць у бяспечны Егіпет. Цяпер гэты пункт пад кантролем ізраільскай арміі. Лідар Кітаю Сі Цзіньпін цяпер з візітам у Угоршчыне. Пасля Францыі і Сербіі Будапешт стаўся фінальным пунктам ягонага еўрапейскага турнэ. Угоршчына, першаю з краінаў ЕЗ, сталася ўдзельніцаю глобальнай кітайскай транспартавай ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях». Часткаю гэтага праекту зробіцца будаўніцтва чыгуначнай лініі паміж Будапештам і Белградам. Что нужно Китаю, это продемонстрировать, во-первых, конструктивность своей внешнеэкономической, внешнеполитической политики, внешнеполитического курса, показать, что страна открыта для диалога. Напярэдадні ж Сербія сталася першай еўрапейскай краінай, якая падпісала з Кітаем пагадненне аб супольнасці адзінага лёсу. Прапанаваная Сі Цзіньпінам канцэпцыя прадугледжвае ў тым ліку усебаковае развіццё сувязяў пэўнай краіны з Кітаем. У сваю чаргу адмысловы прадстаўнік ЗША на заходніх Балканах папярэдзіў, што мэта еўрапейскага турнэ Сі Цзіньпіна – убіць клін паміж еўрапейскімі дзяржавамі. Ізноў нашы суграмадзяне апранулі вайсковыя мундзіры і пайшлі з муляжамі аўтаматаў па гарадах вуліцу. Ізноў нашыя сваякі, суседзі і простыя знаёмыя спяваюць ваенныя песні і складаюць кветкі да помніку невядомаму салдату. Мы прапануем вам паглядзець наш падбор, як беларусы рознага веку ў розных гарадах і вёсках святкуюць 9 траўня. Разжигали пол земли, этот день мы приближали, как могли, этот день победы, порохом дрова. Так убей фашиста, чтобы он, а не ты на земле лежал. Думал Гитлер наяву, в 10 дней возьму Москву, а мы стали поперек. Бьем зубами, ветручки, паспорту. Лисапед мой, лисапед, рук колесный град широкий. Лисапед мой, лисапед, рук колесный град широкий. Звонок великий, Живет, живет, в этом доме. солдат молоденький, пилотки новенькая. Заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать. Ждет тебя дорога, партизаном лес пустой. И бойцу на дальнем пограничке от Катюши передай привет. Будем по точке, синие ночи, скамьи девичьих глаз. Не плачь, девчонка. Город, работа. Это раз. Сединою на висках.